Вітаю вас на календарі нядзеля 28 студзеня. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Дэкрэт нумар 1, якім прадугледжаны меры па садзейнічанні занятасці насельніцтва, уступіў у сілу. Ён афіцыйна апублікаваны на нацыянальным інтэрнэт-партале. Дакумент накіраваны ў першую чаргу на актывізацыю работы мясцовых органаў улады і дэпутатаў мясцовых саветаў па працаўладкаванні беспрацоўных, стымуляванне іх да легальнай занятасці. Як арганізаваная работа ў гэтым накірунку на Шуміленшчыне, высвятлялі нашы карэспандэнты. Зараз на ўліку ў раённым цэнтры занятасці зарэгістраваны ўсяго 32 чалавекі, але ўлады разумеюць, што афіцыйная статыстыка істотна розніцца з рэальнай колькасцю беспрацоўных, іх значна больш. Таму прыкладаюць усе намаганні да пошуку новых магчымасцяў працаўладкавання. Летась у рэгіёне было створана каля 70 новых працоўных месцаў. З іх 12 на нядаўна адкрытай аўтазаправачнай станцыі. Дмітрый Баграцоў, інжынер-механік па спецыяльнасці, марыў трапіць сюды на працу. Яшчэ падчас будаўніцтва падаў свае документы и пройшоў перападрыхтоўку. Зараз задоволены и умовами працы, и заработной платой. Мы проходили обучение, нас направляли в Полоцкий Белтюф-институт, мы проходили курсы, обучались там, сдавали экзамены, стажировались здесь уже на заправке, ну и сдавали наши экзамены у себя на предприятии, непосредственно для получения допуска к самостоятельной работе. Толькі дзякуючы адкрыццю швейнага цеха ў пасёлку Обаль 27 чалавек атрымалі пастаянную працу. Швачка па прафесіі Вольга Ганушченка ўрэшце рэшт атрымала магчымасць зноў займацца любімай справай. Была без работы в течение года. Стала в центре занятости, там предложили курсы, я открыла ремесленничество, свою занятость, а потом предложили трудоустроиться сюда. Я очень рада, что здесь цех открылся, коллектив хороший, все нравится, все устраивает. Сярод работніц швейнага цеха нямала і тых, каму давялося прайсці перанавучанне. Усе яны скарысталіся паслугамі раённага цэнтра падрыхтоўкі кадраў і павышэння кваліфікацыі. Тут праходзілі перападрыхтоўку вадзіцелі, механізатары, а ў апошні час актыўна навучаюць швачак. Для іх нават узялі ў арэнду швейнае абсталяванне, а з цягам часу мяркуюць закупіць уласнае. На курсы набіраюць усіх жадаючых ад 18 до 40 гадоў. 3 месяца у нас запланировано это обучение. Значит, месяц у нас практические занятия, то есть теоретические, а потом именно практические. Обучаем на швейных машинках. Сёлета плануюць адкрыць яшчэ адзін швейны цэх у Шуміліне. Зараз прафесію швачкі асвойваюць 8 чалавек. Усім ім гарантавана працоўнае месца. Стварэнне малых вытворчасцяў дазваляе паспяхова вырашаць праблему працаўладкавання і занятасці людзей. Таму мясцовыя органы ўлады актыўна ўзаемадзейнічаюць з прадпрыемствамі, якія гатовы пашыраць свае вытворчыя плошчы ў малых гарадах. Наша основная задача органов местной власти заинтересовать крупные предприятия приехать к нам в район, создать здесь новое производство, а мы предоставим им место для осуществления своей деятельности и необходимых трудоустроенных граждан. И мы готовы сегодня переквалифицировать, повысить квалификацию и переподготовить. Дзякуючы вось такой цеснай кааперацыі сёлета ў раёне плануюць стварыць яшчэ каля 70 новых працоўных месцаў. Інна Кіріенкова, Александр Петровецкі, навіны, Шумілінскі раён. Больш за 54 мільёны рублёў інвесціраваны за 2017 год у медыцыну Віцебскай вобласці. У тым ліку больш за 40 мільёнаў на рамонт і будаўніцтва устаноў аховы здароўя, больш за 10 на набыццё медыцынскага абсталявання. Выкананне дзяржаўнай праграмы «Здароўе народа і дэмаграфічная бяспека Рэспублікі Беларусь» на 2016-2020 гады абмеркавалі на пасяджэнні аблвыканкама. У паўночным рэгіёне знізіўся паказчык агульнай смяротнасці, аднак намецілася і тэндэнцыя да зніжэння нараджальнасці. А вось чакаемая працягласць жыцця жыхароў вобласці павялічылася і складае больш за 73 гады. Добрыя вынікі прафілактыкі хвароб сістэмы кровазвароту. Летась увялі ў строй 3 ангіяграфічныя комплексы і 2 камп'ютарныя томографы. Самое сложное, самые затянувшиеся, дорогостоящие объекты, наконец-то, мы вдохнули в них жизнь, можно сказать. В этом году заработает и больница в Орше, и в Миронах,
Я думаю, к концу года мы закончим строительство поликлиники ЮКСЕМ. И в этом году, слава богу, разберемся и с онкологическим корпусом. То есть это основные дорогостоящие проекты. Особое внимание в следующем году надо обратить от смертности от внешних причин. Около 70 абсолютно здоровых детей погибли, поэтому здесь разработана специальная программа МЧС, МВД и непосредственно здравоохранение сделают все необходимое, чтобы в следующем году это не произошло. Мы сократили смертность в трудоспособном населении, есть проблемы с отравлением алкоголем. Тоже разработаны определенные мероприятия, которые позволят людям не погибнуть в результате передозировки алкоголя. У Віцебскай вобласці адзін з самых нізкіх у рэспубліцы паказчык смяротнасці нованароджаных. Павялічылася нараджальнасць у Докшыцкім і Шаркаўшчынскім раёнах вобласці. А вось першае дзіця жанчыны Віцебшчыны нараджаюць пазней, чым дагэтуль, у сярэднім пасля 26 гадоў. Работа прадпрыемства ў спажыўкааперацыі Віцебскай вобласці ўзятая на кантроль аблвыканкамам. Востра стаіць праблема росту эканамічнай эфектыўнасці і якасці абслугоўвання сельскага насельніцтва. Між тым, спажывецкая кааперацыя, нягледзячы на жорсткія ўмовы рынку, па-ранейшаму захоўвае сацыяльную накіраванасць, працуючы для жыхароў малых і аддаленых вёсак. Спецыфічная асаблівасць Віцебскай вобласці – тэрытарыяльная раскіданасць і вялікая колькасць малых населеных пунктаў, што ўплывае на рэнтабельнасць галіны. У рэгіёне Аблспажыўсаюз абслугоўвае 5500 населеных пунктаў. Больш за 80% з іх з колькасцю насельніцтва да 50 чалавек. 3000 хутароў маюць менш за 10 жыхароў. Гандаль у аддаленых вёсачках ідзе ў страту. Кожны трэці з больш як 1200 гандлёвых аб'ектаў Спажыўсаюза стратны. Нерасчеты с нашими переработчиками, мясомолочной промышленности, просрочки и так далее, и так далее, и так далее. Не говоря о том, о качестве обслуживания тех торговых заведений населения. Какой там ассортимент, какое качество, с какими сроками и так далее и тому подобное. Самостоятельно уже потребкооперация, к сожалению, выбраться с этой ситуации не может. Поэтому мы должны рассмотреть здесь прежде всего предложение по оптимизации затрат. Далее предложение по решению тех вопросов, которые дадут возможность работать эффективно торговым предприятиям. Ну и возможно в слиянии с какими-то другими сетями. Старшыня аблвыканкама даручыў распрацаваць дэталёвы план мерапрыемстваў па павышэнні эфектыўнасці дзейнасці спажыўкааперацыі рэгіёну. Магчыма, шэраг гандлёвых аб'ектаў будуць перададзены ў іншыя гандлёвыя сеткі. Да таго ж Мікалай Шарснёў даручыў за 2 гады прывесці ў парадак полацкі і смаленскі рынкі ў абласным цэнтры, якія таксама належаць спажыўкааперацыі. Віцебскі аблвыканкам і Аршанскі мясакансервавы камбінат падпісалі інвестыцыйны дагавор на будаўніцтва забойнага цэха для перапрацоўкі свініны і ялавічыны. Агульны кошт праекта каля 15 мільёнаў еўра. Фінансаваць яго будзе польскае прадпрыемства. Яно ж выступіць і генпадрадчыкам будаўніцтва. Падрыхтоўчыя работы ў Оршы пачнуцца праз некалькі месяцаў. Увесці ў строй новы цэх плануюць да канца 2019-го. Яго будаўніцтва дазволіць камбінату павялічыць аб'ёмы выпуску прадукцыі на 70% і пашырыць рынкі збыту. У пастаўках беларускай прадукцыі сёння зацікаўлены азіяцкія краіны. Але каб выйсці на новыя рынкі, аршанцам патрэбны спецыяльны сертыфікат халяль. Атрымаць яго дапаможа новы цэх. На прадпрыемстве таксама ўпэўнены, што падобная мадэрнізацыя дасць магчымасць выйсці і на рынок Еўросаюза. My już pełnym chodem, nie ожидая открытия финансирования, начали проектирование объекта. В апреле планируем подготовительные работы, в мае начинаем по нашему графику копать фундаменты и начинать фундаменты. В этом году должно здание быть под крышей построено.
Модернизация данного цеха, то есть это фактически новое строительство под ключ, позволит нарастить в первую очередь объемы выручки мясокомбината более чем в 2 раза, в том числе экспортной, а также более эффективно производить продажи своей продукции, учитывая, что по детским консервам, вы знаете, Аршанский мясокомбинат является монополистом в Республике Беларусь, ну и за ее пределами соответственно. Падчас падпісання інвестыцыйнага дагавора старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў адзначыў, што Аршанскі мясакансервавы камбінат – адно з самых важных прадпрыемстваў рэгіёну, якое забяспечвае працай каля 1000 чалавек і ўносіць значны ўнёсак у дабрабыт вобласці. Сёння прадукцыя камбіната рэалізуецца ў асноўным на беларускім рынку, ажыццяўляюцца пастаўкі ў Расію і ўкраіну. Межрэгіянальнае супрацоўніцтва Віцебскай вобласці і Рэспублікі Польшча за апошнія 2 гады стала прарыўным. Такое меркаванне выказаў старшыня абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў падчас візіту надзвычайнага і паўнамоцнага пасла Польшчы ў Беларусі Конрада Паўліка, чыя дыпламатычная місія завяршаецца на днях. За 2 гады яго дзейнасці наладжана цеснае супрацоўніцтва ў эканоміцы, адукацыі, культуры, спорце. Дасягнуты тэмп адносін плануецца развіваць надалей. Польша стабильно вошла в 5 стран, которые у нас, скажем, по уровню товарооборота. Впереди только такие гиганты, как Россия, Китай, Великобритания и Германия. Где-то средний наш товарооборот, если взять за эти годы, составляет порядка 115 миллионов долларов. По 11, в год. По 11 месяцам прошлого года, пока вот цифры за год нет, это порядка 107. А на сегодняшний день порядка 25 предприятий у нас с польским капиталом на территории области, из них 4 предприятия в свободной экономической зоне. Реализовали несколько проектов по содействию развитию, открыли парусную школу в Брасове, которую хотим этот проект дальше продолжать. Я тоже 1 сентября приезжал в Витебск, открывал в одной из средних школ занятия на польском языке. Хочу высказать за это благодарственное слово. Есть несколько тоже было проектов, реализованных в области экономической, инвестиционной в том числе. Как вы знаете, в прошлом году открылась польская инвестиция, завод Modern Expo, который является одним из самых больших в специальной экономической зоне в Витебске. В целом это сотрудничество развивается, и мы хотим это сотрудничество продолжать и дальше развивать. Надзвычайны паўнамоцны пасол Польшчы ў Беларусі Конрад Паўлік прыняў удзел у адкрыцці выставы «Кракаўскія калядныя батлейкі» ў Віцебскім абласным краязнаўчым музеі. Сельскагаспадарчы вытворчы кааператыў «Ларынаўка» Аршанскага района па выніках 2017 года прызнаны лідарам у рэспубліцы па прадукцыйнасці дойнага статку. Надой на одну карову тут перавысіў 10 тонн. У Віцебскай вобласці летась атрымалі ў сярэднім крыху больш за 4 тоны малака. Толькі 4 раёны паўночнага рэгіёну, у тым ліку Віцебскі, дасягнулі сярэднерэспубліканскага паказчыка. Віной таму складаныя ўмовы надвор'я, якія не дазволілі аграрыям нарыхтаваць у поўным аб'ёме якасныя кармы. Тым не менш, нягледзячы на ўсе цяжкасці, асобныя гаспадаркі здолелі нарасціць вытворчасць малака да ўзроўню мінулага года. По итогам года, конечно, хочется отметить, это наш СПК «Ларынаўка», который надоил более 10 тысяч литров на корову. Он на уровне республики в лидерах. Значит, еще 2 хозяйства у нас надоили более 8 тысяч. Это Мазалово газ, надоили более 8 тысяч. И иностранное предприятие «Детско-сельский городок». Резервы есть у нас. И в этом году мы, я думаю, что меньше не надоим в связи с тем, что и есть заделы по телятам, и по кормам как бы мы заготовили. По области у нас по отдельным есть какой-то недостаток, но в целом по области кормов хватит.
Атрымліваць вялікае малако немагчыма без укаранення навейшых тэхналогій. У вобласці працягваецца работа па ўзвядзенні сучасных комплексаў, мадэрнізацыі дзеючых. Сёлета плануецца пабудаваць з нуля 2 новыя фермы ў Аршанскім раёне. Адна з іх, рабатызаваная, будзе уведзена ў агракамбінаце «Юбілейны», другая з сучаснай даільнай залай у цяплічным філіяла «Віцебскэнерга». У Віцебску адкрылася новая аўтазаправачная станцыя «Беларуснафта» «Віцебскаблнафтапрадукт». Размясцілася яна на перакрыжаванні праспекта Фрунзе з вуліцай Лазо. Сучасны аб'ект дае вадзіцелям магчымасць не толькі заправіць аўтамабіль якасным палівам, а і набыць неабходныя спадарожныя тавары. Акрамя таго, на АЗС можна бясплатна падпампаваць колы і прапыласосіць салон машыны. На ўрачыстым адкрыцці пабываў наш карэспандэнт Віктор Праліч. 72-й па ліку аб'ект буйнога вытворцы якаснага паліва «Беларуснафты» прыпісаўся на ўскрайку Віцебска. Першапачаткова АЗС планавалі ўзвесці за 7 месяцаў, аднак спецыялістам удалося, нягледзячы на складанасць пляцоўкі, справіцца з будаўніцтвам станцыі за кароткія 4 месяцы. Кошт новай АЗС – 2 мільёны 700 тысяч беларускіх рублёў. Я уверен, что она здесь будет востребована и будет приносить доходы Витебской области продукты. Ну и то, что я говорю, это наша белорусская компания, это Витебские облнефтепродукты, это государственное предприятие, поэтому это тоже радует, что наши витебские предприятия развиваются. Создали новые рабочие места, оплатили налоги в бюджет. И в целом вот с сегодняшнего дня начинает функционировать и будет приносить также доходы как облнефтепродукты, так и городскому бюджету. Новая аўтазаправачная станцыя «Віцебскаблнафтапрадукта» – гэта 2 паліўна-раздатачныя калонкі, разлічаныя на адначасовае абслугоўванне 4 аўтамабіляў. За суткі каля 250 транспартных сродкаў. Сярод першых кліентаў Альберт Гаўрылавіч Каралёў. Яго вадзіцельскі стаж амаль паўстагоддзя. За гэты час, прызнаецца віцяблянін, ён наездзіў дзясяткі тысяч кіламетраў, а нязменным спадарожнікам заўсёды была сетка АЗС, «Беларуснафта», «Витебскаблнафтопродукт». Я подъехал, думаю, новая заправочная, дай пойду посмотрю. А здесь, оказывается, я первый, и мне это приятно. И я с удовольствием пришел, посмотрел. Там интересный набор, во-первых, всех тех продуктов, которые нужны каждому любителю. Масла, ну, все, что угодно. Асаблівую увагу пры ўзвядзенні такіх АЗС надаюць бяспецы, а яшчэ стараюцца аказаць кліентам шырокі спектр паслуг. Тут можна не толькі заправіць аўтамабіль, а і набыць неабходныя для аўтаўладальнікаў тавары. У асартыментным пераліку каля 1500 найменняў. Тут же невялікае утульнае кафэ на 8 месцаў, дзе можна адпачыць і атрымаць асалоду ад кавы ці гарбаты са свежай выпечкай асабістай вытворчасці. Аўтазаправачныя станцыі «Беларуснафты» «Віцебскаблнафтапрадукт» ужо даўно не проста АЗС, а сучасныя шматфункцыянальныя комплексы з еўрапейскім узроўнем паслуг. Мы отвечаем за качество топлива, которое реализуем. Топливо реализуется в основном завода «Нафтан», белорусского производителя. Тройной контроль качества. Сёння «Беларуснафта» лидер на рынку нафтапрадуктаў. Гэтую пазіцыю яна заняла дзякуючы канкурэнтназдольнай прадукцыі і высокай якасці аказваемых паслуг, запатрабаваных сярод кліентаў зялёнай АЗС. Віктор Праліч і Сергей Котаў. Навіны Віцебск. Віцебск далучыўся да рэспубліканскай акцыі БРСМ «Моладзь вырашае», прымеркаванай да выбараў дэпутатаў у мясцовыя саветы 28-га склікання. Да 17 лютага выбаршчыкі могуць напісаць пажаданні патэнцыйным дэпутатам. Акцыі праходзяць у грамадскіх месцах. Пасля саміх выбараў 18 лютага наказы грамадзян будуць перададзены народным абраннікам. Акция «Молодежь решает» важна тем, что в свободной форме ребята могут обратиться к нашим будущим депутатам. Написать им пожелания, возможно, какую-то просьбу. Мы хотим, чтобы наши кандидаты, которые станут депутатами, получили первое задание. Хотелось бы, чтобы они жили теми же самыми вопросами, которые интересуют людей. Чтобы было больше встреч, прежде всего с населением, чтобы было доступнее общение с ними.
Выбарчая кампанія уступила ў актыўную фазу. Кандыдаты ў дэпутаты вядуць агітацыю і сустракаюцца са сваімі выбаршчыкамі. Прэтэндэнты на дэпутацкі мандат маюць права на бясплатны радыёэфір. Штодзень да 12 лютага на хвалях радыё Віцебск кандыдаты будуць знаёміць слухачоў са сваімі праграмамі у вячэрнім прайм-тайме з 18 до 20 гадзін. У Віцебскай вобласці на 3112 месцаў у мясцовыя саветы зарэгістраваны 3330 кандыдатаў. Палову з іх складаюць жанчыны. Трэць кандыдатаў – прадстаўнікі сацыяльнай сферы. Кожны пяты працуе ў сельскай гаспадарцы. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтра выбаркама і Віцебскага аблвыканкама. 1800 выяўленых парушэнняў, больш за 49 кіламетраў канфіскаваных сетак і 29 адзінак незарэгістраванай зброі. Вынікі работы за год падвяла Віцебская інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету. У гэтыя дні яна адзначыла юбілей 15 гадоў з дня ўтварэння. Але нават у свята тут не забываюць пра штодзённыя абавязкі. У рэйд з вартавымі флорай і фаўны адправіўся Артур Смалякоў. Вартавыя флоры і фауны – людзі не публічныя. Пазнаць іх адразу змогуць толькі паляўнічыя, рыбаловы і браканьеры. Уладзімір Паўлаў – інспектар з вопытам у прыродаахоўных рэйдах 7 гадоў. Азёры і лясы Віцебскага раёна ведае як свае 5. Правілы рыбалоўства таксама. Рэвізоры ўпэўнены, там, дзе шмат рыбакоў, ёсць і парушэнні. Але праверка возера Каралёва ў раёне Рубы праходзіць спакойна. Аматары паводзіць ёсць, забароненых прылад лоўлі не зауважено. Встречаются нарушения, связанные с использованием запрещенных орудий лова, то есть сетей. То есть лед – это не преграда браконьеру установить сеть. Также мы смотрим за использованием количества крючков. Обычный рыболов-любитель у нас имеет право осуществлять лов рыбы на 5 крючков. За использование запрещенных орудий лова, превышение количества крючков, административная ответственность наступает в размере от 20 базовых величин. За тыдзень на ліку інспектараў да 5 прыродаахоўных рэйдаў. Сочаць за сумленнасцю рыбаловаў, паляўнічых адпрацоўваюць чорных лесарубаў. Без спецыяльнага дазволу нарыхтоўка драўніны – парушэнне заканадаўства. Праз 10 хвілін падарожжа па заснежаным лесе заўважаем бярвенне. Інспектары ўпэўнены, побач дзялянка. Месца здарэння знаходзяць хутка, просяць дрывасекаў паказаць дакументы. Тэхналагічная карта і лесасечны білет у работнікаў Віцебскага лясгаса ў парадку. Наступная задача – просачыць за транспортировкой драўніны. В основном нарушение – это либо отсутствие товаротранспортной накладной, либо сведения, которые в ней не соответствуют действительности. Ну, нарушений за прошлый год выявлено инспекциями Витебской области более 30. Сёння ў склад Віцебскай абласной інспекцыі ўваходзяць 7 міжраённых. Аховай жывёльнага і расліннага свету ў рэгіёне займаюцца 39 спецыялістаў. Летась яны выявілі 1800 парушэнняў, канфіскавалі больш за 49 кіламетраў рыбалоўных сетак і 29 адзінак незарэгістраванай зброі. Прымусіць паляўнічых і рыбаловаў гуляць па правілах дапамагае сучаснае абсталяванне і тэхніка. У нас уже есть тепловизоры для ночной работы, приборы ночного видения, фото-видеофиксация, аппаратура, которая довольно позволяет нам на приличных расстояниях фиксировать нарушения, уже не подходя непосредственно к браконьеру. Также планируется, я знаю, закупка у нас уже квадрокоптеров там будет у нас. Ну и, естественно же, спецсредства, спецтехника, это там снегоходы, квадроциклы, катера. За 15 гадоў існавання Віцебскай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету зроблена шмат, але самае важнае – сёлетняе зніжэнне колькасці правапарушэнняў на 20%. За сур'ёзным вынікам цяжкая праца. Да сустрэчы з браканьерамі вартавыя флоры і фауны рыхтуюцца не толькі маральна. Выдатная агнявая і фізічная падрыхтоўка – частка адказнай прафесіі. Парушальнікі рэгулярна прапануюць інспектарам гульню ў даганялкі. І пераможцам тут павінен становіцца той, на чыім баку закон. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка. Навіны, Віцебскі раён.
Мост праз заходнюю дзвіну ў Наваполацку з 30 студзеня плануюць закрыць і для руху аўтобусаў. Замест грамадскага транспарту Полацк і Наваполацк будуць звязваць маршруткі. Расклад змененага руху аўтобусаў можна паглядзець у інтэрнэце. Зараз жа спецыялісты на праблемным мосце ўстанавілі камеры відэаназірання. У рэжыме онлайн эксперты сочаць за станам дэфектаў. У бліжэйшы час на аварыйным збудаванні плануюць распачаць работы па мантажы страховачных апор. Нагадаем, шчыліны ў мосце былі выяўлены ў сярэдзіне студзеня. Тады абмежавалі рух вялікагрузаў вагой больш за 38 тонн. Зараз забарона тычыцца і транспарту звыш 5 тонн. Для легкавых аўто і пешаходаў пуцеправод працуе ў штатным рэжыме з захаваннем 70-метровай дыстанцыі. Наваполацкі мост пабудаваны ў 1962 годзе, такім жа метадам, як і мост праз Прыпяць у раёне Жыткавічаў, які цалкам зачынены для руху аўтамабіляў і людзей. У Віцебскай вобласці ён адзіны, пабудаваны каробчатым метадам. Дарэчы, з 5 мастоў падобнай канструкцыі ў краіне трэснулі ўсе. Асноўныя намаганні супрацоўнікаў МНС сёлета будуць накіраваныя на прафілактыку надзвычайных здарэнняў, у тым ліку і пажараў. Акцэнт зробяць не на тэарэтычныя веды, а на выпрацоўку практычных навыкаў. Для гэтага ў Віцебску працуе цэнтр бяспекі, а ў раёнах вобласці іміджавыя аб'екты для школьнікаў. Пра гэта заявіў міністр па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь Уладзімір Вашченка. Ён прыняў удзел у калегіі Віцебскага абласнога ўпраўлення МНС па выніках службовай дзейнасці за 2017 год. Кіраўнік ведомства уручыў узнагароды супрацоўнікам, якія адзначыліся пры выратаванні людзей, тушэнні пажараў, ліквідацыі наступстваў надзвычайных здарэнняў. Віцебскія ратаўнікі атрымалі медалі за бездакорную службу і нагрудныя знакі за заслугі. Должны быть и условия и для несения службы, и для подготовки наших спасателей. Необходима современная техника, оборудование. Служба развивается, оснащается. Мы сегодня неплохо оснащены и не останавливаемся, идем дальше. Если мы мечтали к 2016 году хотя бы по одной тяжелой единице техники, я имею в виду 10-тонные машины, потому что эта цистерна позволяет решать очень серьезные задачи. Вместо 5 идет одна, и эффективность тушения, экономия средств, все это приводит. То сегодня мы практически закрыли практически все районы страны. Пасля выніковай калегіі абласнога ўпраўлення МНС міністр па надзвычайных сітуацыях Беларусі правёў у Віцебску асабісты прыём грамадзян. Да Уладзіміра Вашчанкі звярнуліся 3 чалавекі, пытанні тычыліся пажарнай бяспекі. Віцебскі цэнтр бяспекі МНС сёлета ўдасканаляць. На яго базе з'явіцца пакой для правядзення заняткаў па здаровым ладзе жыцця і навучанне цяжарных жанчын і маладых мам бяспечным паводзінам з дзецьмі. У планах і набыць перасовачны комплекс бяспекі. Створаны ён будзе на базе аўтобуса і аснашчаны сучаснымі трэнажорамі і сімулятарамі, аналагі якіх выкарыстоўваюцца ў цэнтры бяспекі МНС. Рэалізацыя праекта дазволіць праводзіць практычныя заняткі і ў аддаленых раёнах вобласці. Сёлета працягнецца работа па стварэнні цэнтраў бяспекі МНС. Падобныя з'явяцца ў Наваполацку і Оршы. Як паказала практыка, яны запатрабаваныя насельніцтвам. Для прыкладу, Віцебскі цэнтр бяспекі штомесяц наведваюць больш за 1000 чалавек. Гарачая лінія тэлерадыёкампаніі «Віцебск» таксама працягвае работу. Жыхары дома нумар 185 па вуліцы Горкага ў Віцебску горка скардзяцца на стан падвала. Маўляў, жывуць на вулкане, які з зайздроснай перыядычнасцю выкідвае на паверхню бруд з каналізацыйных труб. Не атрымаўшы дапамогі ад камунальнікаў, жыхары звярнуліся да журналістаў. Нават можна пазайздросціць жыхарам новых шматпавярховых, дамы якіх зараз будуюць без падвальных памяшканняў. З аднаго боку, крыху нязручна, бо ўсё трэба захоўваць у кватэры. З іншага, няма праблем з падвалам. А вось жыхарам хрушчоўкі па вуліцы Горкага 185 наяўнасць падвала прыносіць галаўны боль. Дарэчы, у прамым і пераносным сэнсе. Частыя аварыі ў каналізацыйнай сістэме пакідаюць бруд у памяшканні, непрыемны пах і вільгаць у кватэрах. Проблема в том, что постоянно нас заливает канализацией. Вот, в общем, толком делать никто не хочет, проблему-то никто не устраняет. ЖЭО придет, опилками засыпет. Сырость это постоянная, мошки летают.
Летом вообще невозможно окно приоткрыть. Летом мы здесь задыхаемся, мы зимой задыхаемся, мы не можем туда спуститься. Постоянно сантехники, но они как бы сделают, но все равно все капает там, понимаете? Чистят, засыпают опилками, это зловоние, квартиры гниют. Праблему жыхароў добра ведаюць у мясцовым ЖЭУ. Рабочие неаднаразова выязджалі на место и по магчымасці рамантавалі каналізацыйную сістэму, але карэнным чынам змяніць ситуацию не могут. По поводу этого дома, он, как и все наши пятиэтажные дома хрущевки, или как сказать, они все имеют выход канализации в одну трубу. Если становится канализация наружно в колодце, то уровень поднимается, поэтому происходит подтекание этими стоками. И мы даем заявки, работаем с водоканалом, чтобы они прочищали наши эти наружные сети. Ну, такая проблема есть, и это не говорит о том, что мы там ничего не делаем. Это говорит о том, что нужно пользоваться правильно, не бросать посторонние предметы. Ну, такая особенность этого дома есть. Мець падвалы і не мець магчымасці ў ім што-небудзь захоўваць па сённяшніх мерках раскоша. З гэтай праблемай сутыкаюцца сотні жыхароў па ўсёй краіне. Універсальнага рэцэпту выпраўлення сітуацыі няма. Усюды патрэбны індывідуальны падыход. Магчыма, і самім жыхарам трэба прыкласці невялікія намаганні, каб навесці парадак у падвальным памяшканні. Сергей Мисурагин, Олег Чарняк. Навіны Віцебск. У Віцебску на калегіі ўпраўлення ўнутраных спраў падвялі вынікі работы праваахоўнікаў в области за 2017 год. Упершыню ладзілася ўрачыстая цырымонія ўручэння ўзнагароды Святы Георгій лепшым аддзелам міліцыі. Гэтую ўзнагароду ўпраўлення ўнутраных спраў аблвыканкама заснавала па ініцыятыве афіцэрскага сходу напярэдадні 100-гадовага юбілею беларускай міліцыі. Сімвалам стаў вобраз заступніка ВРУ у выглядзе бронзавай статуэткі. Лепшыя аддзелы выбіралі ў 4 катэгорыях па выніках работы падраздзяленняў у мінулым годзе. Пераможцамі прызнаныя аддзелы ўнутраных спраў Полацкага, Докшыцкага, Расонскага райвыканкамаў і Новополацкага гарвыканкама. Чувства переполняют, потому что приятно получить награду из рук заместителя министра. Наш коллектив добился этих успехов благодаря сплоченности своего коллектива, общей работе, взаимодействию со всеми службами. Поэтому на протяжении последних лет Расонский РУВД постоянно находится в лидерах и достигает положительных результатов служебной деятельности. Это новая форма поощрения сотрудников. Вот это зародилось в Витебской области. Министерство внутренних дел поддержало эту традицию. Я считаю, что это все правильно. Абсолютно верно. Это люди должны видеть результат своего труда. То есть, когда их поощряют, когда говорят им спасибо. Мы подвели итоги работы УВД Витебского облсполкома за 2017 год. Я вам скажу, что есть положительная динамика как в профилактике, так и в раскрытии преступлений. Меньше совершено убийств, грабежей, хулиганств. Меньше совершено преступлений в общественных местах, в состоянии алкогольного опьянения, несовершеннолетним. Это, безусловно, заслуга всех сотрудников Витебской милиции. Акрамя статуэткі Святога Георгія, лепшыя калектывы праваахоўнікаў атрымалі ў падарунак ад Управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама новыя службовыя аўтамабілі. Адукацыя, транспорт, сельскагаспадарчая вытворчасць і гандаль застаюцца найбольш карумпаванымі галінамі ў Віцебскай вобласці. Нярэдкімі застаюцца факты здзяйснення крымінальных спраў карупцыйнай накіраванасці супрацоўнікамі дзяржаўных кантралюючых органаў, міліцыі і іншых службовых асоб. Па дадзеных абласной пракуратуры летась у вобласці выяўлены 276 правапарушэнняў, амаль кожнае трэцяе ў Віцебску. І калі ў минулым годзе карупцыйных злачынстваў раскрыта больш, то колькасць асоб, якія были притягнуты до отказности, скоротилась. Так называемые серийники. Это должностные лица, которые на протяжении длительного времени совершают преступные деяния. Затем правоохранители, следственные органы, государственные обвинители поддерживания делают так называемую ретроспективу событий их деятельности и дают квалификацию тому или иному эпизоду преступной деятельности. Вижу здесь пробелы, как в работе правоохранительных органов по несвоевременному пресечению, так и роль прокурора по недопущению совершения однородных преступлений.
У составе коррупцыйнай злачыннасці пераважаюць факты крадзяжу шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі і хабарніцтва. Значная частка правапарушэнняў антыкарупцыйнага заканадаўства выяўлена ў сферы закупак тавараў як за бюджэтныя, так і за ўласныя сродкі прадпрыемстваў і арганізацый. Адразу дзве крымінальныя справы па факце угону аўтамабіля і па факце дарожна-транспартнага здарэння ўзбуджаны пасля начной аварыі ў Віцебску. 23-гадовы мужчына на легкавым аўтамабілі «Форд» не справіўся з кіраваннем і ўрэзаўся ў светлавую апору на плошчы Свабоды ў Віцебску. Здарэнне адбылося ў 3:30 ночы ў сераду. З траўмамі вадзіцеля даставілі ў бальніцу, дзе ён праз некалькі гадзін памёр, не прыходзячы ў прытомнасць. Ці знаходзіўся ён у стане алкагольнага ап'янення і ці меў правы? На гэтыя пытанні знойдуць адказы следчыя. Как уже установлено, водитель транспортного средства не учел погодные условия, скоростной режим, в результате допустил занос и наезд на световую опору. Папярэдне вядома, што аўтамабіль не належаў загінуўшаму кіроўцу. Гаспадар «Форда» напярэдадні ўвечары пакінуў яго на паркоўцы, а раніцай заявіў пра ўгон машыны. Усяго з пачатку года на дарогах Віцебскай вобласці зафіксавана каля 3 десяткаў аварый. 9 чалавек загінулі, 30 атрымалі траўмы. Статыстыка ДАІ абнаўляецца амаль штодзень. Сёлетні студзень увойдзе ў гісторыю як самы аварыйны. У грамадстве абмяркоўваюць узмацненне адказнасці за парушэнне правілаў дарожнага руху. Інспектары раздумваюць над рэвалюцыйнымі метадамі прафілактыкі. Тым часам на вуліцах Віцебска ў работу па зніжэнні колькасці аварый уключыліся дзеці. Юныя інспектары дарожнага руху, вучні 46-й Віцебскай школы, раздавалі вадзіцелям і пешаходам памяткі. А ў найбольш аварыйных месцах города, у асноўным на пешаходных пераходах, размясцілі таблички з актуальнай статыстыкай. С 23 по 29 января на территории города Витебска проводится специальный комплекс мероприятий при пешеход. Сотрудники госавтоинспекции переведены на усиленный режим несения службы. В связи с этим мы также проводим всевозможные профилактические акции, направленные на профилактику и предупреждение дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов. Дзяржаўтаінспекцыя звяртаецца да ўсіх удзельнікаў дарожнага руху з просьбай быць уважлівымі, улічваць умовы надвор'я і строга выконваць правілы паводзін на дарозе. Суд Першамайскага района Віцебска вынес прыгавор вадзіцелю міліцэйскага УАЗа, які ў красавіку мінулага года пратараніў маршрутку. 23-гадовы ураджэнец Ушацкага района прызнаны вінаватым у парушэнні правілаў дарожнага руху, а таксама інструкцыі аб карыстанні транспартным сродкам аператыўнага прызначэння. Нагадаем, у выніку дарожна-транспартнага здарэння з маршрутным таксі пацярпелі 4 чалавекі, сярод якіх і 7-гадовы хлопчык. С учетом того, что обвиняемый впервые привлекается к уголовной ответственности, с учетом мнения потерпевших по данному уголовному делу, а также наличия на иждивении у обвиняемого малолетнего ребенка, приговором суда Волоху назначено наказание в виде 2 лет лишения свободы с лишением права заниматься деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами, на срок 1 год. Также на основании части 1 статьи 77 Уголовного кодекса основное наказание в виде лишения свободы отсрочено на 1 год. Прыгавор у законную сілу не ўступіў і ў 10-дзённы тэрмін можа быць абскарджаны. Да таго ж пацярпелыя падалі 4 іскі аб грашовай кампенсацыі маральнай шкоды і расходаў на юрыдычную дапамогу на вайсковую часць, дзе служыў падсудны, і прыватнае прадпрыемства-перавозчык. Гэтыя іскі будуць разглядацца асобным судом. Віцебскі абласны суд апраўдаў 31-гадовую ураджэнку Віцебска, у якой падчас хатніх родаў памерла дзіця. Яе абвінавачвалі ў прычыненні смерці па неасцярожнасці. Трагедыя адбылася ў лютым 2017-го. Пасля ўзбуджэння крымінальнай справы па факце смерці нованароджанага жанчына 4 месяцы правяла ў следчым ізалятары. Першапачаткова чыгуначны раённы суд Віцебска прызнаў яе вінаватай і прызначыў пакаранне ў выглядзе 6 месяцаў пазбаўлення волі ў калоніі пасяленні. Затым у пачатку лістапада абласная калегія па крымінальных справах адмяніла прыгавор суда першай інстанцыі па гэтай рэзананснай справе. Гэта адбылося пасля таго, як адвакаты падалі апеляцыю. Цяпер абласны суд прыняў рашэнне апраўдаць жанчыну з-за адсутнасці ў яе дзеяннях саставу злачынства. Сама яна на працэсе не прысутнічала, адправілася да сваёй сям'і ў Санкт-Петербург, хаця і знаходзілася дагэтуль пад падпіскай аб нявыездзе. Пасяджэнні праходзілі ў закрытым рэжыме.
В связи с нахождением обвиняемой за пределами Республики Беларусь и уклонением ее от явки в судебное заседание по пункту 2 части 2 статьи 294 Уголовно-процессуального кодекса судом было принято решение о рассмотрении уголовного дела в ее отсутствие. Приговором Витебского областного суда обвиняемая была признана невиновной и оправдана по части 1 статьи 144 Уголовного кодекса за отсутствием деяний состава преступления. Получение такого результата, конечно, это важно. Дело было очень долгим, очень сложным, очень много усилий было приложено по делу, выполнен колоссальный объем работы по делу, включая изучение медицинских вопросов. У адрас начальніка абласнога ўправлення следчага камітэта судом вынесена пастанова за непаўнату папярэдняга следства. Акрамя таго, за фігуранткай прызнанае права на кампенсацыю маральнага і матэрыяльнага ўрону. Адвакат заявіла, што яе кліентка абавязкова скарыстаецца такой магчымасцю. Прыгавор можа быць абскарджаны і апратэставаны на працягу 10 дзён. Новополоцк падхапіў эстафету культурнай сталіцы Беларусі ад Бабруйска і рыхтуецца з гонарам несці гэтае званне. На працягу года ў Нафтаградзе запланавана больш за 200 мерапрыемстваў. У Віцебскую вобласць рэспубліканская акцыя вяртаецца ў другі раз. У 2010-м статус культурнай сталіцы атрымаў Полацк. Тэму працягне Віктор Праліч. Сёлетні год для Новополацка знакавы. Горад атрымаў званне культурнай сталіцы Беларусі, а яшчэ ў 2018-м яму спаўняецца 60. Яго будавалі як прамысловы цэнтр, аднак сёння Нафтаграду ёсць чым пахваліцца і ў культурнай сферы. 35 калектываў са званнямі народных, заслужаных і ўзорных працуюць у 12 гарадскіх установах культуры і мастацтва. Если мы говорим о культуре, то традиция должна присутствовать в первую очередь, потому что это наше самоопределение как белорусы, национальность. Вот. И я считаю, что этому должно уделяться большое значение и внимание. Усе мерапрыемствы ў культурнай сталіцы накіраваны на дэманстрацыю самабытнай беларускай культуры, яе дасягненняў. Цэнтральнай падзеяй стане маштабная акцыя «Лілея сяброўства». Это акция, которая будет производиться нашими коллективами во взаимодействии с нашими городами, кооперативами. Будем использовать максимальное международное сотрудничество в области культуры для того, чтобы популяризировать нашу национальную культуру, для того, чтобы к нам в город приехали наши друзья из Российской Федерации, из других государств, с которыми у нас налажены побратимские отношения, для того, чтобы они показали свои традиции, свою культуру. И, конечно, самое массовое мероприятие, самое, так скажем, апогей будет у нас приурочен к нашему юбилею. Святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да рэспубліканскай акцыі «Культурная сталіца Беларусі» праходзілі адразу на некалькіх пляцоўках і ў розных фарматах. Гэта і выставы прэзентацый і выступленні творчых калектываў. Кульмінацыяй стала перадача спецыяльнага сертыфіката мэру Новополоцка. По праву этот город может гордиться теми культурными традициями, которые созданы здесь, отношением к культуре, отношением к молодым талантам. Это очень правильное решение об определении в 2018 году культурной столицей Беларуси города Новополоцка. Это действительно знаковое событие не только для Нефтеграда, но и для всего нашего северного региона. Благодаря действительно труду энтузиастов стал центром науки, центром промышленности, центром культуры, центром образования. Статус культурнай сталіцы Беларусі надаецца на год. Дарэчы, за 9гадовую гісторыю існавання гэтага звання Новополоцк стаў другім у нашай вобласці, які атрымлівае такое ганаровае і адказнае імя. Віктор Праліч, Александр Петровецкі. Навіны Новополоцк. Саламяныя павукі, марачоўскія свістулькі і маляваныя дываны ў традыцыях Язэпа Драздовіча. Адразу дзве выставы народных майстроў Дубровінскага і Шаркаўшынскага раёнаў пад агульнай назвай «Кола года» разгарнуліся ў Віцебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці. У экспазіцыі новыя творы народных клубаў Дубрава і Талака, якія сёлета намераны пацвердзіць званне народных аматарскіх калектываў з рамёствамі нашых продкаў і традыцыямі, якія адраджаюцца, познаёмілася Інна Кірыенкова.
Усё, чым багата народная спадчына прыдзвінскай зямлі, можна ўбачыць на выставе. У экспазіцыю гарманічна ўпісаліся вырабы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і ткацтва, аплікацыі з саломкі, лапікавае шыццё, лялькі-абярэгі, вышыўка, маляванка. Асаблівая гордасць дубровінцаў – марачоўскія свістулькі з чорнай задымленай керамікі. Гэтыя цацкі былі вядомыя далёка за межамі Віцебскай губернии. Она примечательна своей архаичностью. У нее минимум изображения, но максимум выразительности. И вот эта игрушка, она в коллекции наших марачевской свистульки находится в Санкт-Петербурге в Музее декоративно-прикладного творчества. Этим мы гордимся. А вось на Шаркаўшчыне гэты від народнага рамяства не быў распаўсюджаны. Яго майстры ўзнавілі з нуля па кнігах. Сергей Рымдзёнак займаецца глінянай свістулькай уже гадоў 20. У яго свой почерк і стыль, хоць тэхніка выканання традыцыйная. Тут главное, как вы говорите, не промахнуться, то есть вот отверстие прокалывается вот таким вот образом. То есть не так вот палочка, не так должна быть, а именно выйти вот на такой вот рассекатель. И получается вот тогда вот такой вот звук. Не толькі пачуць салаўіныя трэлі, але і ўбачыць маляваныя дываны ў традыцыі Язэпа Драздовіча можна на выставе рамеснікаў. Зараз у народнага мастака шмат паслядоўнікаў на Шаркаўшчыне, якія адраджаюць народны роспіс. Ткачыхі даўней бралі узоры з ягоных дываноў для сваіх посцілак. Бабулі, гледзячы на гэты дываны, расказвалі сказкі сваім унукам. І вось зараз гэта пераемственнасць у нас працягваецца. А побач майстар-клас па вырабе лялькі-абярэга. Стварыць з лапікаў тканіны сімвал чысціні голымі рукамі без іголкі і нажніцаў вучыць усіх жадаючых майстрыха з Шаркаўшчыны. Эта кукла мать делала, когда у нее ребенок начинал ходить. Вот они идут, на одной руке делается, и вот она как бы ведет ее в жизнь чистую, светлую. Вот такие делали матери, женщины-куклы. Сделали из куклы только женщины, мужчина не присутствовал, и нельзя было даже, чтобы он находился в комнате. Это женское занятие. На выставе таксама прадстаўлена калекцыя касцюмаў, аздобленых ільном і саломкаў, аўтэнтычныя ручнікі з уласцівым той ці іншай мясцовасці узорам, а таксама карціны, вышытыя крыжыкам. І ў кожным творы можна прасачыць пераемнасць пакаленняў. Словам, тут ёсць у каго вучыцца народнаму рамяству і ёсць каго вучыць. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, Навіны Віцебск. А зараз навіны ад гульні «Удача в придачу» з Еврооптом. В понедельник, 22 января, прошел розыгрыш 52-го тура игры «Удача в придачу», во время которого своих обладателей нашли квартира в Минске, 3 автомобиля и крупные денежные призы по 1000 рублей. Церемония награждения главных победителей этого тура состоялась в среду в столичном Е-Сити. А призы по 1000 рублей все победители получили уже во вторник. Давайте познакомимся со счастливчиками из нашего региона. Я Перлова Вера Ивановна, пенсионерка, работаю, нигде не работаю, так что очень кстати пришелся выигрыш. Киршова Жанна Алексеевна, работаю на заводе «Полимир», маляром. Шайтова Зоя Владимировна. Я пенсионерка, но подрабатываю я в деревне, на ферме работаю, животноводом. Меня зовут Парфенович Ирина Георгиевна. Сейчас я в декретном отпуске, поэтому мне такая поддержка очень хорошо. Фамилия наша Адамович. Я Елена Геннадьевна, муж Олег Сергеевич. Сама я в декретном отпуске. Меня зовут Свиридович Нина Леонидовна, учитель немецкого языка. Агурьянов Александр Викторович. Это мой первый выигрыш, ну и вообще, наверное, первый выигрыш в жизни. Всего за время проведения игры «Удача в придачу» жители Витебска и Витебской области выиграли 2 квартиры в Минске, 18 автомобилей, 39 путевок на двоих на лучшие курорты мира и более 115 тысяч денежных призов. А игра продолжается. И уже 29 января Евроопт разыграет 33-ю квартиру в элитном районе Минска и 3 автомобиля. А также своих обладателей найдут более 50 тысяч денежных призов. Совершайте нужные покупки и меняйте свою жизнь к лучшему вместе с Евроопт. У
абласным цэнтры завяршыўся 33-й міжнародны турнір па спартыўных бальных танцах «Віцебская снежинка-2018». Адзін са старэйшых танцавальных формаў краіны ператварыўся ў сапраўднае спартыўнае шоу. На гэты раз конкурс сабраў пары з 24 краін свету, якія прывезлі на суд журы лепшыя лацінаамерыканскія і еўрапейскія праграмы. На свяце танцаў пабывала наша здымачная група. Кажуць, што першае ўражанне падманліва, але гледачы, якія прыйшлі ўбачыць віцебскую сняжынку, з першых хвілін былі ўражаны грацыёзнасцю і лёгкасцю, з якой танцавальныя пары кружылі па сцэне. Дакладная арганізацыя, ніводнай замінкі, зладжаная работа суддзяў і танцораў. Усё па вышэйшым разрадзе, як і павінна быць на міжнародных рэйтынгавых спаборніцтвах. Каждый год набираем всю большую рекордную цифру, более высокую по количеству стран-участников. В этом году это 24 страны. Причем очень приятно, что приехали действительно высоко титулованные пары. И очень хорошая атмосфера сегодня на турнире. Кожная пара на віцебскай сняжынцы рашае свае вельмі індывідуальныя задачы. Для прызнаных спартсменаў гэта барацьба за прызы і ўзнагароды. Расійская пара Максим Башкіру і Анастасія Ражева упершыню завіталі на віцебскую сняжынку, хаця паспелі аб'ездзіць паўсвету. Уражанні ў танцораў самае станоўчае. Очень хороший состав собрался здесь, неожиданно даже, если честно, немножко. Состав собрался очень хороший, очень высокого уровня пары, поэтому будем показывать лучший танец, а результатом будет. А прадстаўнікі сталічнай школы танцаў мінчане Антон Кірэў і Эліна Вядзеннікова на віцебскім турніры выступаюць пастаянна. Да сняжынкі рыхтаваліся вельмі сур'ёзна, каб дастойна прадставіць нашу краіну на танцавальным форуме. Мы участвовали в чемпионатах мира и Европы, но на этом турнире, еще не были вот именно на этом турнире в призах. А так, да, мы всегда часто бываем лидерами. На других соревнованиях, то есть в Минске, например. Віцебскія пары склалі добрую канкурэнцыю гасцям, сярод якіх выступалі лепшыя пары бальнікаў сусветнага рэйтынгу. Прадстаўнікі віцебскіх школ танцу «Эліта», «Фэст», «Арабеск», «Мазаіка», «Паўночная сталіца» сталі прызёрамі і пераможцамі ў розных узроставых групах. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Ад міжнародных турніраў да рэспубліканскіх стартаў аб самых яскравых і упартых супрацьстаяннях наступных 7 дзён у анонсе Сергея Мисурагіна. Хоккей, гандбол, баскетбол і валейбол. На наступным тыдні прадстаўнікоў усіх гульнявых відаў спорту чакаюць дамашнія і выязныя серыі гульняў. Дадайце сюды спаборніцтвы па плаванні, дзюдо, шорт-трэку, шахматах і адразу стане відавочна, што балельшчыкам сумаваць не прыйдзецца. У панядзелак 29 студзеня першымі ў барацьбу ўключацца віцебскія хакеісты. Падапечныя Олега Струкава правядуць дамашні паядынак супраць маладзёжнай зборнай Беларусі, а ў аўторак у Магілёве мясцовыя хакеісты прымуць наваполацкі «Хімікска». Пасля гэтага новапалачане працягнуць сваё выязное турнэ і 1 лютага праэкзаменуюць Брэст, а віцебскія мядзведзі праз 2 дні нанясуць візіт у Мінск, дзе зноў згуляюць за маладзёжнай зборнай У-20. Віцеблянам вельмі патрэбны ачкі, таму што ў двух апошніх дэрбі з наваполацкім «Хімікам» каманда заліковых балаў не набрала. У сераду 31 студзеня жаночы гандбольны клуб «Віцебчанка» дома ў спартыўнай зале кадэцкага вучылішча прыме лідара чэмпіянату сталічным БНТУ. Для нашых дзяўчат гульня будзе складана і падтрымка балельшчыкаў ім вельмі неабходна. А 4 лютага ў выязным паядынку яны сустрэнуцца з Бярэсцем і, будзем спадзявацца, утрымаюць за сабой 4-й радок у турнірнай табліцы. Цяпер да спраў баскетбольных 2 і 3 лютага Рубон на паркеце віцебскага ЦСКА прыме сталічны «Імпульс Бдуір». Каманды з'яўляюцца суседзямі па турнірнай табліцы. Калі падапечныя Руслана Байдакова змогуць адолець апанента, то практычна выканаюць задачу на папярэднім этапе заняць 4-е месца ў розыгрышы. Валейбольнаму клубу Маркава ДТУ таксама нельга расслабляцца. У госці да віцеблян завітае аўтсайдер чэмпіянату Магілёў. Дагэтуль усходні сусед абыграў сталічны «Вампіт» і цяпер будзе імкнуцца развіць гэты поспех. Матчы пройдуць 3 і 4 лютага на пляцоўцы цэнтральнага спартыўнага комплексу. А зараз да іншых падзей. Дарослыя канькабежцы 4 лютага збяруцца ў Мінску, дзе будзе ладзіцца чэмпіянат краіны. Ён стане адным з этапам падрыхтоўкі да зімняй алімпіяды ў Паўднёвай Карэі. Тым часам у Брэсце збяруцца мацнейшыя плыўцы Беларусі, каб абспрэчыць кубак краіны. У стайках пройдзе першынства Беларусі па дзюдо. Барацьбу над этамі павядуць юнакі і юніёры. І завяршу агляд стартамі, які прыме Орша. Тут пройдзе традыцыйны міжнародны турнір па шахматах Орша 2018. Сергей Мисурагин, Навіны Віцебск. За апошнія 200 гадоў вядома ўсяго некалькі выпадкаў, калі на тэрыторыю Беларусі заляталі незвычайныя для нашых краёў птушкі. Тым не менш, яны трапілі ў аб'ектыў нашых тэлекамер.
Паўночныя птушкі, арэал пражывання якіх тайга і лесатундра, з'явіліся ў абласным цэнтры. Адну з іх, каршаковую саву, параненай прывезлі ў Віцебскі зоапарк. Другую, дробную гусь, заўважылі ў кампаніі качак і лебедзяў на беразе заходняй Двіны. Для вядомага віцебскага арнітолага Владзіміра Івановскага такая ўдача аказалася нечаканай. Пра гэта ён расказаў у эксклюзіўным інтэрв'ю нашым карэспандэнтам. Это старая птица, потому что у нее есть в крыльях и новые перья, и старые. Идет процесс линьки. Вон хвост какой замечательный. Есть рябиный полосатый. И вот характерна полосатость на брюхе. Чем-то похожа на ястреба перепелятника по окраске, поэтому и его так назвали. Арнітолог Владзімір Івановскі ўпершыню трымае ў руках настолькі рэдкую для Беларусі птушку. Цяпер будзе пра што расказаць студэнтам. Каршаковая сава – жыхарка тайгі і лесатундры Еўразіі і Паўночнай Амерыкі. Гэта від рэдка мігрыруе і пакідае свой арэал пражывання. Вымусіць да гэтага павінны абставіны, блізкія да крытычных. За апошнія 200 гадоў вядома ўсяго некалькі выпадкаў, калі каршаковая сава залятала на тэрыторыю Беларусі. Периодически, примерно раз в 5 лет, там бывает такая ситуация, когда очень мало мелких мышевидных грызунов и очень толстый слой снега. То есть, во-первых, грызунов мало, они живут все по снегу, но во-вторых, что недоступно. И вот тогда эти совы совершают очень длинные миграции, в том числе и прилетают на территорию Белоруссии. Параненую птушку на дарозе ў 100 кіламетрах ад Віцебска знайшлі людзі. Некалькі дзён трымалі дома, а потым прывезлі спецыялістам. Дырэктар Віцебскага зоапарка Ірына Арлова беспамылкова вызначыла рэдкі від – каршаковая сава, і нават атрымала ад яе неглыбокія драпіны на руках. Нечаканую госцю пакуль трымаюць у каранціне і кормяць мышамі. Ад мяса яна адмаўляецца. Она попала в достаточно неплохом состоянии, я думаю, она в более худшем состоянии. Конечно, она очень худая. Пока еще недели 2 точно она будет в карантине, она не будет никому показана. У нее повреждено крыло, оно и сейчас повреждено крыло. Посмотрим, если удастся его срастить правильно, она полетит, значит, не вопрос. Она по весне мы будем пытаться, конечно, выпустить ее в природу. Днямі ў Віцебску заўважылі і яшчэ адну нехарактэрную для гэтых мясцін птушку – дробная гусь, якую называюць піскулькай. Крылатая з'явілася на беразе заходняй Двіны. У кампаніі з качкамі і лебедзямі яна трымаецца даволі ўпэўнена, падыходзіць зусім блізка да людзей і ахвотна прымае корм. Гэты від пералётных птушак характэрны для паўночнай тайгі і лесатундры, а зімуе гусь, як правіла, у паўднёвых краінах на беразе мора. Чаму крылатая перажывае маразы ў Беларусі, застаецца загадкай нават для арнітолагаў. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустраемся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага!